Мінський сацыяльна-педагагічны цэнтр, пры якім працуе дзіцячы прытулак, існуе 13 гадоў. Сам прытулак з'явіўся ў горадзе яшчэ ў 2003-м. Адкрыўся ён на базе былога дзіцячага садка. Сёння тут выхоўваецца 18 дзяцей ва ўзросце ад 3 до 18 гадоў. Сярод іх як гарадскія, так і сельскія жыхары, але ўсе яны аб'яднаныя адной бядой – бацькоўскім недаглядам. Псіхолага-педагагічную дапамогу дзецям аказваюць супрацоўнікі цэнтра, не застаюцца ў боку ад падтрымкі і валанцёры. Мы давно сотрудничаем с организацией «С добротой по миру». Они регулярно приходят, каждые выходные приходят к нашим детям, организуют праздники, мини-представления, спектакли. Дети всегда их ждут с нетерпением. Для них это вот частичка теплоты, доброты, тактильности, когда они могут погрузиться полностью в игру. Валанцёры наладзілі добрыя ўзаемаадносіны з установай і вырашылі набыць для прыюта вялікі, а галоўнае неабходны падарунак. Для чаго арганізавалі буйны грашовы збор. Недавно нам пришла в голову идея приобрести для детей уличное игровое оборудование. На территории приюта есть небольшие игровые комплексы, но нам хотелось бы что-то купить для них такое масштабное и универсальное. Тот комплекс, который мы выбрали, нам кажется, подойдет для детей младшего возраста и старшего возраста. У выніку дэтальнага маніторынгу беларускага рынку быў знойдзены аптымальны варыянт. Абраны комплекс з'яўляецца не толькі універсальным, але і мае належную сертыфікацыю. А гэта, дарэчы, адна з неабходных умоў бяспекі дзяцей. Калі вытворца даведаўся пра тое, што абсталяванне будзе набыта для прытулку, нават прапанаваў бясплатную дастаўку і монтаж. У нас оборудование очень старое, а хочется современного оборудования, игрового комплекса. Дети сюда приходят уже имея какие-то определенные проблемы. И дабы они легче и быстрее адаптировались, поэтому они адаптируются легче всего в игре. И вот в игровой форме они команду создают. Они учатся поддерживать, помогать друг другу. Кошт пытання складае амаль 6 000 рублёў. Дзякуючы намаганням валанцёраў і грамадскай неабыякавасці ўжо сабрана амаль палова ад неабходнай сумы. Збор працягваецца і паўдзельнічаць у ім можа кожны. З умовамі і рэквізітамі для аказання грашовай дапамогі можна азнаёміцца ў інтэрнэце, на сайце доброта.бай ці ў сацыяльных сетках, дзе арганізацыя вядзе свае старонкі. Зрабіць ахвяраванне можна ў любым аддзяленні Беларусьбанка або праз інтэрнэт-банкінг. Тетяна Богусаим, Діана Мішук, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».